Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы размаўляем про тыдзень с 26 жніўня по 1 верасня, и я пропоную наступные 5 падзеяў. Першае, 30 жніўня, 70 гадоў як нарадзіўся закляты вораг беларускага народа. Другое, 28 жніўня, інфармацыя СМИ про затрыманне беларуса пасля дэпартацыі Швеции праз Літву в Беларусь. 26 жніўня, День памяти Сергея Новика Пеюна. 1 верасня парламенцкие выборы в Азербайджане. И 1 верасня, 85-я гадавіна пачатку Другой сусветнай войны. Чаму Лукашенко закляты вораг беларускага народа? Потому что больш змрочнай фігуры в найноўшай гісторыі Беларусі я просто не ведаю. Шмат хто з аналітикаў робяць памылку, калі думаюць, што Лукашенко калісьці павернецца да Беларусі. Уже 30 гадоў гучыць пра тое, што он пачне гаварыць беларускай мовай і всякая іншая лухта. За этот час гэты жахлівы чалавек, злачынца, зрабіў не толькі вельмі вялікую колькасць крымінальных злачынстваў, але ж ён яшчэ паслядоўна выступаў в якасці такого своеасаблівага расійскага імперскага чыноўніка і практычна ігоннымі высілкамі персанальнымі адбывалася спроба знішэння беларускай нацыі праз русіфікацыю, праз татальную несвабоду, праз пераслед всяго, што звязана з Беларусію. Мова, сцяг, культура, самі беларусы, гэта все пад шалёным ціскам. Чаму так адбываецца? На вялікі жаль, тут ёсць як суб'ектыўныя, так і аб'ектыўныя фактары. Суб'ектыўны фактар вельмі просты. В 95-м годзе, адразу пасля прэзідэнцкіх выбараў, была надрукавана кніга Ольги Павловай з Магілеўшчыны пра Александра Лукашенко. Вельмі цікавая кніга, дзе тым ліку апісвалася ягонае дзяцінства. Оно было не вельмі зайздроснае. И по великому рахунку его просто цкавали дети, когда он навучался, за кошт его походжения, за кошт того, что он был байструком. Земляки Лукашенки распавядали вельмі жахливые рэчы про ягонае дзяцінства. Он там в речку кидался от детей, залазил на дрэвы. И тому у него за кошт гэтых дзіцячых комплексов просто великая ненависть и до беларускай мовы, на якой яшчэ тады размаўлялі дзеці, да і да саміх беларусаў. Гэта нават на падсвядомым узроўні. Это бачна, калі Лукашенко прамаўляе нейкія беларускія словы. Вы зверніце увагу на гэта. І гэты чалавек, калі ён дарваўся в 94-м годзе да ўлады, я нагадаю, што мы, кіраўніцтва БНФ, адразу ацэньвалі гэта як прыход да ўлады ніжэйшыя і сярэднія звена былых спецслужбаў Советского Союза праз менавіта Александра Лукашенко. Так вось, натуральна, это просто была катастрофа, то, што адбылося на прэзідэнцкіх выбараў, і больш жахлівай персонажа, чым Александр Лукашенко для того, каб адчоліць краіну, просто не існавала паміж і всеми депутатамі, і всеми магчымымі кандидатамі і гэтак далей. І жахліва, што беларуская эліта праспала гэтага злачынца, просто праспала. Ніхто не верыў, што ён можа адчоліць краіну. Але ж суб'ектыўнага фактара натуральна не хапіла, і Лукашенко давно был бы не пры ўладзе, калі б так не супала, што его приход да ўлады ператварыў Беларусь в полигон, бо наступілі цёмныя часы чалавецтва, і гэта можам казаць уже пра другую палову 90-х гадоў 20-го стагоддзя і 21-е стагоддзе. Менавіта Беларусь была тым полигоном, дзе былі адпрацаваны технологии борьбы с народом, и пасля толькі ўзнікае яшчэ один злачынец, таксама всем вам вядомы, Владимир Путин. Вось гэты тандем, ён разам спрабуе зараз знішчыць беларускі народ. На вялікі жаль, все гэта супала з такой перарыентацыяй Захада, переходу демократичного Захода от традиційних світапоглядних рэчаў до нового экспериментального уже мышления,
калі декларацыя правоў чалавека аказалася па-за практычна увагай ўсіх, калі навязаны быў эксперымент, і якраз выніку таму, што гэты эксперымент пайшоў па захадзе, надувался і Владимир Путин, в тым ліку і за кошт высілкаў захада, і спакойна існаваў Александр Лукашенко. А сілаў саміх беларусаў на тое, каб его знесці, на вялікі жаль, не хапіла. Зараз, калі наперадзе 25-й год, дзе зноў у Беларусі будуць падзеі, мне вельмі хацелася бы, каб вот гэта катастрофа, якая носіць імя Александра Лукашэнкі, закончылася, і чым хутчэй, тым лепш. Это сапраўды пачвара, і ягонае імя будзе заўсёды пад праклёнам у беларускага народа, бо ніхто не вечны, і калісьці не будзе Александра Лукашенко. А зараз мы покуль знаходзімся в той момант, калі ён дажыў до 70 гадоў, это не гледзяч на все тыя злачынства, якія ён здзейсніў і супраць беларускага народа, і супраць канкрэтных людзей. На вялікі жаль, Лукашенко – гэта ёсць сімвал, да якой ступені дэградаваў сёння сусвет, да якой ступені не працуе міжнароднае права, да якой ступені всі зараз не звяртаюць увагу на правы чалавека і на правы народаў. Я вельмі спадзяюся, што гэты цёмны час закончыцца. На вялікі жаль, магчыма, што яшчэ чалавецтву прыйдзецца перажыць Трэцюю сусветную вайну, верагоднасць якой вельмі вялікі. І тут таксама пачварная постаць Лукашэнкі навісае ценью над Европай, таму што ён пачаў гуляцца в вайнушку амаль што адразу, як зрабіўся прэзідэнтам. І верыць яму пра тое, што он не хоча вайны, это себя не паважаць. Натуральна, тыя падзеі, якія будуць адбывацца ў 25-м годзе в Беларусі, могуць прывесці да таго, што чапляючыся сініми пальцамі да ўлады, Лукашенко менавіта і будзе сярод тых, хто будзе спрыяць таму, каб Трэцяя сусветная вайна пачалася раней тых тэрмінаў, што кажуць міжнародныя эксперты. Але, падкрэслюю галоўнае, Лукашенко катастрофа, але ж яшчэ большая катастрофа, што гэтая пачвара уже больш 30 гадоў пры ўладзе в Беларусі. Пры гэтым амаль што 30 гадоў ён знаходіцца пры ўладзе абсолютно незаконна. Таму няма чаго віншаваць з ягоным днём народзінаў. Вельмі хацелася павіншаваць весь беларускі народ з тым, каб Лукашэнкі не было, але ж покуль мы яшчэ далекі ад гэтага дня. Хаця хто гэта ведае? Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, гэтую нядзелю 8 верасня дзень беларускай вайсковай славы. Запрашаю, хто в Варшаве, а 14 гадзіне помнік Каперніка, прыходзьце. Будзьма разам. Варшава, 8 верасня, а 14 гадзіне помнік Каперніка. Свой да свайго па свае. 28 жніўня пашла інфармацыя пра затрыманне беларуса, які быў па рашэнню ўладаў Швецыі дэпартаваны спачатку ў Літву, а Літва практычна передала его Беларусі, і там ён быў затрыманы. Вельмі шмат было публікацый СМИ, я не буду все іх каментаваць, не буду называць прозвішчы і імёны. Я хочу падкрэсліць самае галоўнае. Гэта не нейкі адзінкавы выпадак, это просто паказчык таго, што лукашэнкаўскую ўладу прызнаюць, вызнаюць, бачаць в якасці партнёра тыя краіны, якія себя называюць дэмакратычнымі. І сёння не існуе аніводнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, які не з'яўляецца пад пагрозай палітычных рэпрэсій, таму што в Беларусі ўлада незаконная, таму што в Беларусі лукашэнкаўская ўлада абсалютна нелегітимная, і пад рэпрэсіі можа трапіць кожны. Павернулі сталінскія часы. Таму меня вельмі забаўляюць все этой размовы пра праверку дакументаў простых беларусаў. Кожнаму беларусу, які вяртаецца в Беларусь з захада, ёсць пагроза, нават калі ён наогул нічога не рабіў. А людзей, якіх выдаюць дэмакратычныя краіны на расправу, мне проста вельмі шкада.
Это как раз вынік того, что правы человека растоптаны. Это вынік того, что зараз великий бардак в белорусской диаспоре. Я нагадаю, что 20-й год, акрамя всего іншого, заменил оппозицию на так званые демократичные силы. Яны вымушаны мимикрировать после 24 лютого 22 года под уже идейные установки, якія были у оппозиции. А лишь калі шчыра, у них это не вельми добра атрымліваецца, бо занадта много часу у них уходит на тое, каб ратаваць самих себе и свои посады, и свои проекты. Это не адзінкавы выпадак, вот гэтай депортации со Швеции белорусского грамадзяніна. Нават такие демократичные краіны, як Польша и Литва, якія, здаецца, все ведаюць про Лукашенко, яны дастаткова цесна супрацоўнічаюць па розным пытаннях, звязаных з грамадзянамі Рэспублікі Беларусь, з нелегітимнымі беларускімі ўладамі. Жахліва гэта все. Вось, і я просто приношу спачуванне і гэтай сям'е беларусаў, якія трапілі пад палітычны пераслед уже в Швецыі, бо адмова і в притулку гэта ёсць таксама палітычны пераслед Беларусі. Только рабілі гэта уже улады Швеции. И я заявляю переследу белорусов в Швеции свой рашущий протест. Так не повинно быть. Я вельмі спадзяюся, что будут наказаны тыя чиновники, якія прымалі такое дзікунскае рашэнне, а белорусам трымацца и терпення. На вялікі жаль, все наши проблемы трэба вырашаць самим. И не спадзявацца на тое, что хтосьці на захадзе будзе нам дапамагаць. Вот гэты дзікі выпадак, это иллюстрация того, что зараз, на великий жаль, отбывается на Заходе. Тут, конечно, свою лепту, я почал крыху казать, носят и демократичные силы, потому что те две стратегии, которые зараз обмерковываются, я бы назвал бы коротко, они ободве стратегии выходят с незаконности лукашизма. Розница только в том, что одна стратегия предуглеживает незаконность лукашизма заменой самого Лукашенки, а лишь признанием всех злочинств практично до 2020 года, а другая наогул дае карт-бланш лукашенковскому режиму по дальнейшему знішэнню белорусского народа. То, что мы бачим сегодня, потому что хотел бы нагадать, что после 2020 года ни на день не спынялся маховик репрессий в Беларуси, и на великий жаль, вот гэты абсолютно жахливый факт, который я комментую, по выдаче Швеции на расправу белорусской семьи, и он так само вписывается в той террор, який наступил штучно в Беларуси после выборчего фарса, коли Беларусь в основном выселками Москвы повернули в сталинские часы. Так не повинно быть. Третья подея, яна все-таки такая светлая, бо на тыдні был 26 жніўня День памяти Сергея Новика Піюна. 30 гадоў уже, як покинул белорусскую землю Сергей Новик Піюн, и он уже в небесной Беларуси. Я так само его ведал, это абсолютно уникальный человек. Вельмі раю поглядеть информацию про его, почитать ягоныя вершы. Песни, некоторые на его верши, яны зрабіліся народными. И Сергей Новик Піюн, интеллигентный белорус, вось, и он является еще и символом того, на что был практично загнаны весь белорусский народ, потому что он вязень розных турмаў. Польской турмы в часы межвоенной Речи Посполитой, нацистской турмы при нацистской оккупации Беларуси и ГУЛАГа, праз які прошли миллионы белорусов. И вельмі добрая рэч, что нягледзячы на все гэтыя рэпрэсіі, ён не только выжыў, але ж застаўся вельмі добрым чалавекам и цудоўнейшым паэтам. Таму я не мог не отметить гэты дзень памяти Сергея Новика Піюна. 30 гадоў таму, на вялікі жаль, ён памёр, але ж ягоныя вершы засталіся і засталося тое, што ёсць доля беларуса, але ж нягледзячы на гэтую долю,
человек все вытрымал и застался человеком, застался белорусом. Пригадывайте Сергея Новика Пиюна. Четвертая падзея. В Азербайджане были так званые выборы. Это было звязано с двумя рэчамі, потому что у них там будет, коли не помыляюсь, в конце осени великий саммит международный по климату. Это такая модная тема. Вось, куда кидаюцца вельмі вялікія грошы, а ў Азербайджана зараз шмат грошай. Я нагадаю, што ж недавно там был и Путин. Это звязано зноў-таки с грошима. А парламенцкие выборы это были просто формальность, потому что колісьці Нобелевский лауреат Олесь Беляцкий был в Азербайджане на одних из таких выборов, после их нават написал, что вельмі великое подобенство с Беларусью. Правда, с той Беларусью, якая была до 2020 года. Формально, еще одна из подстав этих выборов было то, что захоплен был Азербайджаном Нагорный Карабах в вынику войны. Поменялась территория, поширилась. Між іншым, цікава, што гэтыя стасункі паміж Арменіяй і Азербайджанам яны пачынаюць псаваць адносіны паміж Масквой і Тегеранам, паміж Расіяй і Іранам, таму што рознае абсалютна стаўленне зараз у Ірана і ў Расіі, якая падтрымлівае цяпер Азербайджан, наконт наогул, якія могуць быць калідоры паміж Турции и Азербайджаном, бо в тым регионе цалкам магчыма будзе яшчэ одна война, якая уже не грунтуецца ні на якім міжнародным праве. Хотя про международное право в 21 стагоддзі говорить это таксама дастаткова так специфично, бо давным-давно сила права заменилась на право силы. И Азербайджан выиграл войну только тому, что он смог назапасіць моцных союзников и назапасіць адпаведнае ўзбраенне і падрыхтаваць войска. Але ж вяртаемся да выбараў. Там 128 месцаў. Вот, палову атрымала партия проалиевская. Астатнія месцы занялі там альбо незалежныя кандидаты, альбо дробныя партыі, якія таксама падтрымліваюць Алеева. Одно место досталось такой представнику оппозиции. Вось, але ж самыя вядомыя апозіцыйныя партыі Азербайджана, яны прымалі розную тактыку. Одна из партый, Народный фронт Азербайджана, яна байкатавала гэты фарс, а іншая прымала удзел і не атрымала ніводнага мандата. Гэта просто таксама сведчанне глупства абмеркавання стратегіі на выбарчы фарс Лукашэнкі. Таму што якую бы тактику ці стратегію на самыя выбарчы фарс вы не прапанавалі, вынік будет адзін і той же, што і засведчылі выбары в Азербайджане. Там таксама, як і пры незаконнай уладзе Лукашэнкі в Беларусі, улада абсолютно незаконная, и все гэтыя выбарчыя фарсы адбываюцца только тому, что в іншых краінах яшчэ адбываюцца дэмакратычных краінах выбары. Ну вот, звяртаючы на гэта, і трэба ацэньваць вынікі такіх выбараў. Што цікава, што таксама на тыдні адбыліся выбары земельныя в Нямецчыны, в Тюринге и Саксонии. И там перемогла альтернатива для Німеччыны, ультраправая партия. Причем в Тюринге она заняла первое место, а в Саксонии она там 1% проиграла христианской ХДС, традиционной партии. Выборы ошеломляльные, потому что больше 30% набрала ультраправая немецкая партия, да яшчэ гэта адбылося якраз 85-ю гадавіну пачатку другой сусветнай вайны, якую развязала нацысцкая Германія і камуністычны Савецкі Саюз. Вось, прылецелі многія традыцыйныя партіі для Німеччыны, але ж вялікі поспех і ультралевых. І в суме прыхільнікі Пуціна, а ультраправыя і ультралевыя, яны сёння падтрымліваюць Расію і супраць аказання, напрыклад, дапамогі Ўкраіне, яны маюць
нават большасць в земельных парламентах. Адзінае, што натуральна паміж сабой яны аб'яднацца не могуць. Вот, это не может быть. Выборы адбываліся при вельмі вялікай яўкі выбаршчыкаў, таму ніякіх выпадковасцей тут няма. І тут я б отметил две важные рэчы. Звертаю увагу всех, кто меня чуе, на референдум незаконный 2014 года в Крыму. Там были представники практически всех европейских парламентов, от ультраправых и ультралевых партий. Это вельмі важный момент. Это показывает, до какой ступени все-таки проникает вот этот московский режим в демократичные краины. Ну и другой момент. Он вельмі важный, что все наступные выборы, яны, на мой погляд, будут повеличивать как раз коло прихильников ультраправых и ультралевых партий в Европе. Это практически непозбежно. Але ж все эти партии, яны не ставят пытання по галоўнаму чынніку, потому что практычна, калі казаць шчыра, еўрапейскія нацыі в Заходняй Европе, яны просто знікаюць адно-два пакалення, і ад тых традыцыйных народаў, якія раней жылі в Заходняй Европе, практычна ўжо может і нічого не застацца. Чаму гэта? Это зразумела, але ж пра гэта практычна не кажуць ані ультраправыя, ані ультралевыя. Больш таго, калі казаць пра зноў-такі выбары Нямецчыны, там левыя, яны практычна перанялі рыторыку ультраправых наконт мігрантаў. Вось, вот такія адбываюцца выбары в Нямецчыне. І думаю, што змены там в эліце абсалютна непазбежныя. Вот паглядзім, якія будуць яны адбывацца. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, вельмі прашу, падтрымайце мой YouTube-канал. Калі ласка, паведамляйце людзям, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, дапамагайце мне шукаць новых падпісантаў этого YouTube-канала, прасіце людзей падпісацца, прасіце людзей каментаваць, прасіце людзей задаваць пытанні. Давайте разам будзем рабіць YouTube-канал Вячеслав Сіўшчык. І вельмі прашу фінансавай дапамогі. Гэтую фінансавую дапамогу можна аказаць праз тую спасылку, якая будзе в першым каментары под гэтым відео. Калі ласка, дапамажыце свой да свайго па свае. Ну і апошняя падзея. Гэта падзея вельмі сумная. 85 гадоў, як пачалася Другая светная вайна. З напада нацысцкай Нямецчыны на міжваенную Польшу. Вайна жахлівая, якая не пашкадавала аніводную сям'ю в Беларусі. Наступствы гэтай вайны адчуваюцца нават цяпер. Наступствы гэтай вельмі жахлівыя таксама. Рух салідарнасці разам в Беларусі в гэты дзень звычайна праводзіў акцыі на вайсковых могілках. Ушаноўвалі памяць герояў, ушаноўвалі памяць ахвяраў беларускай нацыі. На вялікі жаль, і удзельнікаў гэтых акцый шмат каго рэпрэсавалі, яны сёння з'яўляюцца палітвязнямі, некаторыя ўжо адседзелі свае тэрміны. І таму вельмі добра, што в той жа Варшаве адбылася акцыя на вайсковых могілках уже Варшавы, дзе мы ушанавалі памяць і нашых герояў, і згадалі ахвяры беларускага народа, згадалі ахвяры, якія прынеслі нашыя суседзі, таму што і польскі, і украінскі, і літоўскі, і латышскія народы, яны таксама пацярпелі ад двух жахлівых тоталітарных сістэмаў, нацысцкай, гітлераўскай і камуністычнай сталінскай. І якраз гэта і ёсць Другая светная вайна. Натуральна гучала імя великого беларуса Васіля Быкова, потому что калі мы кажам про Другую сусветную войну, то натуральна мы павінны казаць про гэтага великого беларуса, фронтовца і фронтавіка. Назывались і іншыя імёны, і Янкі Брыля, які пачаў воеваць яшчэ в 39 годзе, змагаючыся, як іще шмат хто з беларусаў в шэрагах войска польскага з нацысцкай Нямецчыны. Называліся і імёны беларускіх палітвязняў, якія змагаліся пра праўду пра нашу гісторыю, якія ушаноўвалі памяць герояў і ахвяраў
Другой сусветнай вайны. Это і Мікола Статкевіч, і Геннадзь Драздоў, і Алесь Беляцкі, і шмат іншых людзей, якія сёння незаконна знаходзяцца за кратамі. Вось 5 гадоў таму назад адбылася трагічная падзея в гісторыі чалавецтва. Мы павінны пра гэта памятаць. І вельмі хацелася, каб не было трэцяй сусветнай вайны. Бо вайна, сусветная вайна, яна супярэчыць інтарэсам беларускай нацыі. Беларусаў не пыталі в 20 стагоддзі ні калі пачыналася першая імперыялістычная вайна, ні калі пачыналася другая. Абодва разы беларускі народ не хацеў ваяваць, але был вымушаны ваяваць. І наступствы тых войнаў мы адчуваем нават сёння. І мы памятаем пра нашых беларускіх герояў, і мы памятаем пра ахвяры нашай нацыі. Не гледзячы на гэтыя войны, не гледзячы на тэрор камуністаў і нацыстаў, беларускі народ выстаяў. Я вельмі спадзяюся, што яму хопіць упартасці і сілы не толькі выстаяць пры гэтым жахлівым лукашэнкаўскім рэжыме, а яшчэ зрабіць беларускі цуд. Выгнаць з Беларусі гэтую лукашэнкаўска-пуцінскую банду. Бо трэба, каб гэта адбылося, каб быў такі беларускі цуд. Беларусь жыла, Беларусь жыве, Беларусь будзе жыць. Жыве Беларусь!